Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Інна Падрэцкая. Прывабнае месца для жыцця. Менавіта так можна сказаць пра Пастаўскі раён з упэўненасцю. Заходні рэгіён прыкметна змяніўся за апошнія гады. Прадуктыўнай стала мінулая пяцігодка. Развіццё атрымалі сельская гаспадарка і прамысловасць, а таксама сацыяльная сфера. І тэндэнцыя працягваецца. Адзін з найбуйнейшых сельскагаспадарчых рэгіёнаў Віцебшчыны. Такім па праве лічыцца Пастаўскі раён. Сёння тут паспяхова функцыянуе адзін з 7 аграхолдынгаў, створаных у мінулым годзе па ўказе кіраўніка дзяржавы нумар 70 аб развіцці аграпрамысловага комплексу Віцебскай вобласці. У аб'яднанне Пастаўскі малочны завод уваходзіць 5 прадпрыемстваў, сярод іх Камайскі агра. Некалістратная гаспадарка становіцца для завода добрай сыравіннай базай. Літаральна 3 гады таму Камайскі агра фактычна быў банкрутам. Але ў складзе аграхолдынга сітуацыя пачала кардынальна мяняцца. Палепшыліся эканамічныя паказчыкі, аднавілі старую тэхніку і набылі новую, заняліся рамонтам памяшканняў. У 2020 годзе ў гаспадарцы завяршылі рэканструкцыю цялятніка, дзе цяпер утрымліваецца больш за 260 жывёл. Прыглядае за імі і корміць усяго адзін работнік. Воду всю провели, свет, двери все поменяли, окна вообще, полы позаливали, все отлично. Мама всю жизнь дояркой работала, и я тут так научно, все время с ней ходил, помогал ей с детства. И прихожу в 8 часов утра, начинаю раздавать комбикорм, когда надо, чистка. Усяго малочны статак прадпрыемства налічвае больш за 2000 кароў. Агульная колькасць жывёл у 3 разы большая. Дарэчы, у бліжэйшых планах Камайскага агра будаўніцтва малочна-таварнага комплексу, асновай якога стануць будынкі свінарэпрадуктара. Идет работа над проектированием, и в 2021 году по весне, апрель, май месяц будут начаты работы по его реконструкции и возведение молочно-товарного комплекса общей численностью поголовья 1000 голов дойного стада. Там же будут построены 6 новых сенажных траншей, будет 4 сарая, молочный блок. Прыходзіць у гаспадарку на працу і моладзь. Другі год на прадпрыемстве сочыцца здароўем жывёл ветэрынарны ўрач Вераніка Белабосава. Па заканчэнні Віцебскай ветакадэміі дзяўчыну чакала размеркавання. Малады спецыяліст сама выбрала месца яе праходжання. Ім стаў Камайскі агра. Я решила, что останусь в Витебской области. Дальше было дело уже за малым решить, в какой пойду район. Ну, я решила сюда, мне заинтересовалось, здесь местность неплохая, здесь можно развиваться, поэтому я решила попробовать сюда. На распределение я увидела Камайский агро, в который требовался ветеринарный врач, вот так вот я сюда и попала. Мне была надбавка, как молодому специалисту, она и сейчас и есть. Мне предоставили общежитие, с телятками работаю, лечу их также, пересмотрю, вакцинациями различными занимаюсь, витаминизациями также. Дарэчы, у вобласці ўжо не першы год вядзецца работа па павышэнні заробку маладым спецыялістам. Больш за тое, для тых, хто прыйдзе працаваць у жывёлагадоўлю, вырашана ўвесці дадатковыя даплаты ў памеры 1000 рублёў штомесяц. Яны будуць праводзіцца на працягу 3 гадоў са сродку абласнога бюджэту. Мы приняли для себя такие беспрецедентные, наверное, меры, можно сказать, доплачивать уже начиная с прошлого года выпускники, которые пришли к нам в Витебскую область работать в сельское хозяйство, в частности в животноводство, с бюджета областного 1000 рублей к заработной плате. Не меньше, не больше. Мы определили эту сумму и считаем, что это сыграет роль для того, чтобы сегодня молодежь, в частности ветеринарные врачи, зоотехники, приходили на село работать. С 1 марта мы уже будем доплачивать тем выпускникам, которые в прошлом году пришли к нам работать. И, соответственно, вот уже на выходе выпускники 2021 года, они к нам придут, мы с ними также будем работать. У Пастаўскім раёне паспяхова развіваюцца не толькі сельская гаспадарка і прамысловасць. Мясцовыя ўлады не пакідаюць без увагі і сацыяльную сферу. Працягваецца будаўніцтва жылля. У апошнія гады актыўна вяліся забудовы ў райцэнтры, паставах. У мікрараёне каля вуліцы Зялёная наваселля справілі 200 сем'яў, у асноўным шматдзетныя. А зараз паблізу з'явіліся новыя яслі-сад. Іх адкрыццё – асаблівая падзея для мясцовых жыхароў. Маці
траіх дзяцей Вольга Таяновіч сачыла за ходам будоўлі з самага пачатку. Установа адукацыі знаходзіцца ў 5 хвілінах ад дома Вольгі. За працэсам назірала з вокнаў кватэры разам з 4гадовым сынам Сашам. Хлопчык з нецярпеннем чакаў, калі зможа пайсці ў сад, такі падобны на казачны замак. Живу я совсем рядом с детским садом, в 22-м доме вот здесь вот. Живем с 2016 года. Вот младшему нашему 4 года очень ждали открытия детского сада, чтобы ребенок получил дошкольное образование в светлом, теплом, красивом здании. Внешний вид необычный, прямо как замок. Сказочно очень выглядит. Ребенок как пошел, говорит, всегда мама будет уходить, всегда, говорит, никаких выходных и каникул. На першы дзень нараджэння новага саду прыйшлі дзясяткі сем'яў. Разам з імі на свяце прысутнічала мноства гасцей, якія сабраліся павіншаваць дзяцей і іх бацькоў, а таксама работнікаў установы. Дарэчы, узвялі будынак за год, а работы пачаліся ў снежні 2019 года. Новы дзіцячы сад размясціўся ў мікрараёне, дзе ў апошнія гады масава будаваліся шматкватэрныя дамы. Установа адукацыі павінна вырашыць праблему з недахопам месцам. Іх дадаткова з'явілася ў горадзе 94. Яслі-сад па вуліцы Зялёнай стаў у горадзе 6-м і самым сучасным. Для маленькіх хлопчыкаў і дзяўчынак тут створаны ўмовы для ўсебаковага развіцця. Мои впечатления могут дополнить впечатления моих воспитанников, потому что мы всю неделю что делали, так это только ходили и разглядывали, и боялись притронуться к этой красоте. У деток раскрываются большие возможности, они очень рады новому оборудованию. На тренажерах детки могут развивать координационные способности, развивать ловкость, силу рук, ног. Вулічныя пляцоўкі бяспекі, камп'ютарны клас, басейн, музычныя і фізкультурныя залы. Новы дзіцячы сад даспадобы як дзецям і іх бацькам, так і самім супрацоўнікам. Асобныя кабінеты уладкаваны для спецыялістаў установы адукацыі. Наш детский сад открылся в новом жилом микрорайоне. Это самый современный детский сад города. И мы надеемся, что здесь нашим деткам будет уютно, комфортно, познавательно, интересно. Трудовой коллектив будет состоять из 43 человек. В составе будет 16 педагогов. Педагоги опытные, квалифицированные. Подбор кадров осуществлялся уже на протяжении года. Поэтому надеемся, что детям будет оказана именно самая квалифицированная помощь во всех направлениях деятельности. Сучасныя дзіцячыя сады – гэта адзін з этапаў комплекснага развіцця сацыяльнай сферы ў рэгіёнах. Немалаважны накірунак таксама стварэнне ў райцэнтрах школ будучыні. Что такое школа будущего? То есть все, что сегодня есть лучшее, оборудование, методики в этой школе должно быть. Значит, естественно, будут выходить наши ребята, выпускники школ, уже подготовленные вузы. Они будут поступать, они будут получать достойную профессию, они будут возвращаться. А параллельно с этим, безусловно, нужно создавать на территории той, где они родились, где они воспитались, где они выросли, хорошие условия для работы и для жизни, жилье. Пастаўскі раён – прыклад таго, што сёння робіцца ўсё, каб людзям было камфортна жыць і працаваць на малой радзіме. І гэта адна з галоўных задач для ўсяго паўночнага рэгіёну.